Вітаем вас, сябры! Сённяшні наш урок прысвечаны Мінску. Мінск – сталіца нашай краіны. Столица? Это что, стол у жаночым годзе? Ну ты даеш, Яўхімка. З якога такога перапуду стол стаў жаночага роду? Столь жаночага роду. Але дзе стол? А дзе столь? Як гэта не дзіўна, але Яўхімка мае рацыю. Назвы сталіца і стол сапраўды звязаныя адно з адным. Калісьці ў старажытнаславянскай мове было такое слово – сталец. Так называлі месца для сядзення каля стала. А пазней трон правіцеляў – князёў або каралёў. Горад, дзе жыў князь, дзе знаходзіўся яго сталец, станавіўся сталіцай дзяржавы. Кожная дзяржава мае сталіцу. Ці ведаеце вы сталіцы краін суседзяў Беларусі? І зараз у сталіцах змяшчаецца найвышэйшая ўлада дзяржавы. Праўда, ёсць выключэнні з гэтага правіла. Ёсць у Еўропе такая краіна – Нідерланды. Яе сталіца – горад Амстэрдам. А кароль і парламент гэтай дзяржавы знаходзяцца ў іншым горадзе – Гаазе. Беларусь да выключэнняў не адносіцца. Менавіта ў Мінску збіраецца беларускі парламент. Нацыянальны сход. Працуюць прэзідэнт і ўрад. Мінск – самы вялікі горад Беларусі. У ім жыве амаль 2 мільёны чалавек. Усё насельніцтва нашай краіны прыблізна 9,5 мільёнаў. Прыгадаем, чаму мы вучыліся на уроках матэматыкі. Так. Атрымліваецца, што кожны 5-й жыхар Беларусі – мінчук. Практычна кожная сям'я ў Беларусі знойдзе сярод сваіх родзічаў ці знаёмых жыхароў сталіцы. Мінск – горад старажытны. Ага, Мінску ажно 1000 гадоў. Не, Яўхімка, яшчэ не 1000. Хлопчыкі і дзяўчаты зразумела памятаюць, што датай заснавання Мінска лічыцца 1067 год. Менавіта пад гэтым годам ён упершыню прыгадваецца ў летапісах. У сувязі з вельмі сумнай падзеяй, поўным разбурэннем горада войскам кіеўскіх князёў. У тыя часы Мінск называўся Менскам. Хутчэй за ўсё ад назвы рэчкі Менка. Іншыя варыянты паходжання назвы беларускай сталіцы мы з вамі абмяркоўвалі раней. А таксама гаварылі, што адбудаваны горад быў ужо ў іншым месцы, там, дзе Няміга ўпадае ў Свіслач. На жаль, Мінск руйнаваўся не адзін раз. Разбурэнні падчас Другой сусветнай вайны былі такімі вялікімі, што беларускі ўрад нават думаў перанесці сталіцу ў які іншы горад. Але Мінск, як казачная птушка Фенікс, зноў паўстаў з попелу і руін. Праўда, адбылося гэта не па ўзмаху чарадзейнай палачкі. Быллю казку зрабілі людзі. У Мінску заўсёды шмат гасцей з розных куткоў нашай краіны і з-за мяжы. Ім хочацца паглядзець на ўсе значныя месцы беларускай сталіцы. А якія месцы адносяць да значных? У гарадах і ў краінах? Гэта даволі цяжкае пытанне. Розныя людзі адкажуць на яго па-рознаму. Мабыць, і ў вас ёсць свае меркаванні на гэты конт. Але звычайна знаёмства з горадам пачынаюць з яго галоўнай вуліцы. У Мінску гэта праспект Незалежнасці. Зробім невялічкую экскурсію па ім. Змітрок, Надзейка, пабеглі займаць месца ў аўтобусе. Не, гэтая наша экскурсія будзе віртуальнай.
І не толькі ў прасторы, але і ў часе. Праспект Незалежнасці уваходзіць у топ-10 самых доўгіх вуліц свету. Яго працягласць 15 кіламетраў. Калі вы будзеце ісці па праспекту з сярэдняй хуткасцю і не станеце асабліва глядзець па баках, то патраціце 3 гадзіны, каб прайсці яго з канца ў канец. Назва гэтай вуліцы не адзін раз змянялася. Яна была пракладзеная яшчэ ў сярэдзіне 16 стагоддзя і называлася Маскоўска-Венскім паштовым трактам. Здагадаліся чаму? Калі паедзеш у адзін бок, дабярэшся да Масквы, а ў другі? Правільна, да Вены. Вена – гэта сталіца Аўстрыі. Вуліца таксама называлася Захар'еўскай, Савецкай, насіла імя беларускага першадрукара Францыска Скарыны. Калі б трэба было абраць імя яшчэ адной гістарычнай асобы, у гонар якой яе можна было б назваць, то, мабыць, гэта быў бы Караль Чапскі. У канцы 19 стагоддзя ён быў мінскім гарадскім галавой. Гарадскі галава – выбарны кіраўнік горада, глава гарадскога самакіравання. Караль Чапскі шмат зрабіў для таго, каб Мінск стаў больш прыгожым, утульным, зялёным. Пры ім быў дабудаваны мінскі гарадскі тэатр, з'явіліся тэлефонныя і электрычныя станцыі. Цэнтральныя вуліцы ўвечар сталі асвятляцца не газавымі, а электрычнымі ліхтарамі. Пачала дзейнічаць конка. Гэта трамвай, вагончык, які рухаўся па рэйках. Толькі цягнуў яго не электраматор, як зараз, а коні. Праспект Незалежнасці пачынаецца з плошчы Незалежнасці. Станем у яе цэнтры. Тут мы будзем у небяспецы ад транспарту і агледзімся. З аднаго боку ад нас дом урада. Яго спраектаваў самы знакаміты архітэктар Беларусі Іосіф Лангбард. Вышыня дома ўрада дасягае 30 метраў. І уявіце сабе, пры яго будоўлі не выкарыстоўваліся вежавыя краны. Усё рабілася ўручную. Дом урада, як лёгка здагадацца, называецца так таму, што там працуе ўрад Рэспублікі Беларусь. Побач з домам урада чырвоны касцёл. Сапраўдная яго назва – касцёл святога Сымона і святой Алены. Багаты мінчук Эдвард Вайніловіч ахвяраваў грошы на яго пабудову ў памяць сваіх памерлых дзяцей. Гарадскія паданні распавядаюць, што Вайніловіч у выніку разарыўся і прасіў міласціну ў людзей каля сцен храма. Але тыя не пазналі яго і нічога не давалі. І касцёл, сцены якога ад пачатку былі белымі, пачырванеў ад сораму за чалавечую няўдзячнасць. Але гэта толькі паданне. Будаваць храм справа, зразумела, не танная, але грошы на жыццё ўсё ж такі ў Вайніловічаў засталіся. З другога боку плошчы Незалежнасці размешчаны галоўны корпус Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Гэта першы універсітэт, які быў адчынены на тэрыторыі сучаснай Беларусі і галоўная вышэйшая навучальная установа нашай краіны. Цалкам магчыма, нехта з вас працягне сваю адукацыю ў БДУ. І калі вы прыедзеце ў Мінск чыгункай, то ісці да універсітэта будзе зусім недалёка. Чыгуначны вакзал знаходзіцца літаральна ў некалькіх кроках. Дарэчы, самы першы вакзал быў пабудаваны ў Мінску яшчэ ў 19 стагоддзі. Спачатку ён быў драўляны, а пасля мураваны. Сучасны чыгуначны вакзал быў адчынены ў 2000 годзе. Насупраць яго стаяць 2 11-павярховыя дамы. Іх называюць варотамі Мінска. І сапраўды, яны нечым падобныя на сярэдневяковыя вежы, праз браму паміж якімі падарожнікі уязджалі ў горад. Але пакінем прывакзальную плошчу і адправімся ў падарожжа па праспекце Незалежнасці. Звернем увагу на вежавы гадзіннік на доме нумар 16. Ён самы старажытны ў Мінску. Яму больш за 100 гадоў, а можа і ўсе 200.
Пасля другой сусветнай вайны гадзіннік прывезлі з горада Кёнігсберга. Калі б у нас быў час збочыць налева па вуліцы Леніна, то мы дайшлі б да плошчы Свабоды. Вакол яе стаіць шмат цікавых будынкаў. Ратуша. Тут збіраўся гарадскі савет. Ратуша, як і герб, былі галоўнымі сімваламі вольнасці горада, яго права на самакіраванне. Мінск атрымаў такое права ў канцы 15 стагоддзя. Насупраць ратушы касцёл імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта галоўны каталіцкі храм у Мінску. А крыху далей галоўны храм праваслаўных вернікаў Беларусі – кафедральны сабор Сашэсця Святога Духа. Мы ўжо адзначалі з вамі на адным з урокаў, што на беларускіх землях прыхільнікі розных рэлігій на працягу многіх стагоддзяў жылі плячо ў плячо. Ніжэй плошчы Свабоды праходзіць вуліца Няміга. Археолагі гавораць, што яна самая старажытная ў Мінску. Існуе аж з пачатку 12 стагоддзя. Калісьці яна ішла ўздоўж берага рэчкі Нямігі. Няўжо той самый, дзе адбылася знакамітая бітва? Так, Яўхімка, той самый. Гэтая рэчка існуе і зараз. Толькі пабачыць яе мы не зможам. Яна цячэ пад вуліцай, па бетонных трубах. Праўда, ад паводак сучасны раён Нямігі ўсё роўна церпіць шмат шкоды. А вунь тыя разнакаляровыя дамкі на беразе Свіслачы – Траецкае прадмесце. Некалькі стагоддзяў яно было гаспадарчым цэнтрам старажытнага Мінска. Тут злучаліся гандлёвыя дарогі з Вільні, Лагойска, Полацка, Смаленска, Магілёва. Але ж вернемся зноў на праспект Незалежнасці. На Кастрычніцкай плошчы перад будынкам Палаца Рэспублікі знак 0 кіламетра. Ад яго бяруць пачатак усе галоўныя дарогі Беларусі. Гэты помнік быў зроблены ў Партугаліі. З гэтай нагоды мінчукі жартуюць. Няўжо не ўдалося граніту дзе бліжэй знайсці? Калісьці на Кастрычніцкай плошчы быў размешчаны музей Вялікай Айчыннай вайны. Але зараз ён перанесены ў новы вялікі будынак на праспекце Пераможцаў. Побач з музеем стэла Мінск горад-герой. Стэла? Гэта імя такое жаночае? Так, Яўхімка, і імя таксама. Прыгожае у перакладзе з латыні азначае зорка. Але ў нашым выпадку стэла – гэта памятны знак у выглядзе пліты – драўлянай, каменнай або металічнай. Праз дарогу ад Кастрычніцкай плошчы – Аляксандраўскі сквер. У ім размешчаны тэатр імя Янкі Купалы. Яго будынак – гэта і ёсць той самы гарадскі тэатр, што з'явіўся пры Каралі Чапскім. У скверы знаходзіцца і адзін з самых вядомых фантанаў Мінска – хлопчык з лебедзем. Крыху далей мы можам бачыць рэзідэнцыю прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Праспект Незалежнасці ідзе пад ухіл да моста праз Свіслач і плошчы Перамогі. На ёй умацаваны гранітны помнік у гонар воінаў і партызан, якія загінулі ў баях за вызваленне Беларусі. Ля падножжа помніка свяшчэнны меч Перамогі і вечны агонь. Далей наш шлях пройдзе побач з плошчай Якуба Коласа, дзе знаходзіцца помнік народнаму песняру Беларусі і героям яго твораў – дзеду Талашу і Сымону Музыку. З імі вы яшчэ пазнаёміцеся на уроках беларускай літаратуры. Пройдзем каля галоўнага будынка Беларускай акадэміі навук і атрымаем магчымасць зайці адпачыць у парк Чалюскінцаў. Там шмат захапляючых атракцыёнаў. А побач батанічны сад і дзіцячая чыгунка. Машыністамі, праваднікамі і начальнікамі станцыі тут працуюць падлеткі. Візітнай карткай сучаснага Мінска і Беларусі стала нацыянальная бібліятэка. Яе новы будынак вельмі прыгожы, праўда? Ён адзін з самых высокіх у Мінску. Яго вышыня больш за 70 метраў. Адначасова там могуць змясціцца каля 2000 чытачоў. Перад бібліятэкай пастаўлены помнік
Зразумела, вы здагадаліся, каму. Францыску Скарыня. Па Мінску мы можам вандраваць не адзін дзень. У ім яшчэ столькі розных цікавых будынкаў, музеяў, прыгожых вуліц, утульных паркаў і сквераў, розных спартыўных аб'ектаў. Але ў вас шмат магчымасцей іх пабачыць, як віртуальна, так і рэальна. Краіна наша не надта вялікая, да яе сталіцы не цяжка дабрацца з любога куточку Беларусі. А ў іншых гарадах быццам бы няма чаго паглядзець. Зразумела, ёсць. І не толькі ў гарадах. Многія пасёлкі і вёскі Беларусі маюць цікавую старажытную гісторыю. Так. Вось у вёсцы, адкуль пайшоў род майго таты, ёсць такая цікавая царква. І што табе перашкаджае расказаць пра гэта ў нашым класе? Вельмі добрая прапанова, Надзейка. І не толькі для зметрачка, але і для ўсіх хлопцаў і дзяўчат. Якія значныя месцы вы б паказалі ў першую чаргу гасцям вашага горада ці вёскі? І чаму менавіта іх?